слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Пытанне да кожнага». Мір вам, паважаныя слухачы! Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – распаленыя вуголлі. Давайте прачытаем адзін тэкст з паслання апостала Паўла да рымлянаў, 12 раздзел, вершы з 17 па 21. Нікому, не аддаючы ліхотай за ліхоту, дбайце пра добрае прад усімі людзьмі. Калі магчыма для вас, мейце супакой з усімі людзьмі. Не помсціце за сябе, улюбёныя, але дайце месца гневу Божаму, бо напісана: «Мне належыць помста, я аддам, кажа Господ». Дык, калі вораг твой галодны, накармі яго, калі смагне, напаі яго, бо робячы гэтае, збярэш яму на галаву вуголлі распаленыя. Не будзь пераможаны злом, але перамагай зло добром. Наша жыццё вызначаюць, упрыгожваюць, робяць невіносным адносіны. Мы іх можам апісаць так: у мяне з ім ці з ёй вельмі добра, не вельмі, зусім дрэнна. З самога нараджэння мы будуем выгадныя для сябе ўзаемаадносіны з навакольным светам. Паглядзіце на дзяцей, і вы ўбачыце сябе. Немаўля, не паспела нарадзіцца, а яно ўжо ўмее крывіць у крыўдзе губкі. Дзіця ведае, варта пагарлапаніць, і яго мама пакорміць ці возьме на рукі. Колькі разоў даводзілася назіраць такую карціну: істэрыка ў краме, кіндэр, шакаладка-цацка ў руцэ. Старэйшыя дзеці ведаюць, як у розных формах паказваць незадаволенасць, пляскаць дзвярыма. Мы эгаісты, таму ў нашых адносінах з блізкімі і далёкімі людзьмі рыпанне, іскры, выбухі. Павел і рымскія вернікі жылі ў няпросты час. Хрысціянства не было дзяржаўнай рэлігіі. Паслядоўнікаў Хрыста лічылі габрэйскай сектай. Прачытаныя намі вершы пра адносіны з няверуючымі, нават ворагамі. Мы разумеем, што мы апыняемся ў сітуацыях, да якіх раней не рыхтаваліся. Я прыгадаў адзін выпадак. Я ўзяўся дапамагчы сябрам з рамонтам аўтамабіля. Патэлефанаваў чалавеку, да якога раней звяртаўся. Аддаў аванс. Чалавек грошы ўзяў, а працу не выканаў. Карміў абяцанкамі, на званкі не адказваў, пазбягаў, потым знік з чужымі грашыма. Мне прыйшлося закласці свае. Пазней апынулася, што я быў не адзіным пацярпелым. Нядаўна у нашага сына выкралі ноутбук і слухаўкі. Мы прадалі аўтамабіль і купілі для вучобы гэты кампутар. Учора была рэч, а сёння яе ўжо няма. І ты нічога з гэтым не можаш парабіць. Шкадаванне не дапамогуць. Размаўляў са знаёмым. Цікавіла адно будаўнічае пытанне. Ён мне распавёў пра шматлікія моманты, з якімі яму даводзіцца сутыкацца. Яго падсумаванне: рэклама ў нашай краіне гучыць добра, рэальнасць зусім іншая справа. Сёння ўсе жадаюць хутка зарабіць. Пра рэпутацыю, кліента і якасць працы мала хто задумваецца. Даводзіцца, па-першае, усё кантраляваць, а па-другое, выбіраць лепшых з горшых. Вы хрысціянін, а вас ашукалі, абразілі, абваравалі, абвінавацілі, стукнулі. Непрыемнасці ўрываюцца ў наша жыццё без папярэджання. Мы чакаем і разлічваем на адно, а атрымліваецца зусім іншае. Замест сонца дождж, замест ціхага надвор'я моцны вецер. І ўсё гэта адклікаецца болем у сэрцы. І імя гэтай з'яве – несправядлівасць. Па шчырасці кажучы, так хочацца вярнуць доўг. Але Павел кажа пра іншае. Пра што? Як павінны выглядаць мае ўчынкі? Як павінна выглядаць мая помста? Як павінна выглядаць мая перамога? Вернемся да біблейскага тэксту.
Нікому не аддаючы ліхотай за ліхотай, дбайце пра добрае перад усімі людзьмі. Калі магчыма для вас, мейце супакой з усімі людзьмі. Такім чынам, са мной ці з вамі абышліся несправядліва. Наша рэакцыя – гэта сведчанне крыўдніку, няверуючым сваякам навакольнаму свету. Першае, як павінны выглядаць мае ўчынкі. Прачытаныя словы Паўла «Імкніцеся дзейнічаць правільна на вачах усіх людзей». Менавіта гэта ён меў на ўвазе. І вось у мяне пытанне, правільна гэта як? Хіба бацька блуднага сына паступіў правільна ў вачах старэйшага сына, сваякоў, сузедзяў? Хіба нябесны айцец паступіў правільна, калі аддаў на крыж святога за грэшнікаў? Мілата, ласка, любоў агапы нічога агульнага не маюць са справядлівасцю. Гэта тое, што выходзіць за межы чакання і разумення. Павел кажа, вы іншыя. Практыкуйце біблійны лад жыцця перад навакольным светам. У вас сумневы, вы не ведаеце, як сябе паводзіць? Ёсць Господ і малітва, ёсць Біблія і яе прынцыпы, ёсць пастар і яго досвед, ёсць бацькі і хрысціянская любоў да вас. Вось што далей раіць Павел. Не помсціце за сябе улюбёныя, але дайце месца гневу Божаму, бо напісана «Мне належыць помста, я аддам», кажа Господ. Другое, як павінна выглядаць мая помста. Жадаеш адпомсціць крыўдніку? Малюеш карціны таго, як Бог устане на твой бок і пакарае гэтага чалавека? Павел раіць спыніцца, таму што гэта справа Божая. Вядома, ёсць рэчы, якія не змяшчаюцца ў галаве. Напрыклад, пропаведь гораду Ніневе. Прарок Йона не разумеў гэтага. Господзе, асірыйцы ворагі, а ты просіш мяне прапаведваць ім пра пакаянне і даць надзею на збаўленне ад суда? Пётр, гарачы вучань Хрыста, калі ўбачыў вартаўнікоў, якія прыйшлі арыштаваць Ісуса, выхапіў меч і адсек вуха раба першасвятара. Гэта наша звычайная рэакцыя на зло. Мы ў небяспецы паспешных слоў і спраў. Сёння украінцы, перажыўшы жах вайны, не могуць спакойна глядзець у бок Расіі і расейцаў. Не так даўно я пазнаёміўся з адной сястрой з Украіны. Яна сказала, што моліцца і просіць у Бога дапамогі, як правільна ненавідзець расейцаў. Не буду каментаваць усё пералічанае, але толькі скажу, што цяжкасці правяраюць наша хрысціянства. Няўжо лёгка было Ісусу у Гефсімане, перад Пілатам, пад бізуном рымскіх воінаў, на крыжы, але ён жадаў выканаць Божую волю і прасіў у Бога даравання катам. Таму дакладна падкрэслівае апостал Якаў. Адзін ёсць заканадаўца, які можа збавіць і загубіць, а хто ты, які судзіш другога? Няўжо ў нас ёсць пасведчання і мантыя суддзі? У люстэрку хіба на нас глядзіць святы чалавек? Дык, калі вораг твой галодны, накармі яго, піша Павел, калі смагне, напаі яго, бо робячы гэтае, збярэш яму на галаву вуголле распаленае. Не будзь пераможаны злом, але перамагай зло добром. Павел піша пра нейкія парадаксальныя рэчы. І вось трэцяе, як павінна выглядаць мая перамога? А як выглядае спартыўная перамога на чэмпіянаце Еўропы, свету ці алімпійскіх гульнях? Гэта зацятая праца. Дабро – гэта алімпійская дысцыпліна. Як перамагчы зло? Павел кажа, рабі дабро. Больш таго, нават будзь гасцінным да ворагаў. Павел добра ведаў сваю гісторыю. Напэўна, ён памятаў выпадак часоў Елісея. Асірыйцы атачылі горад, дзе знаходзіўся прарок. Елісей памаліўся, і ворагі часова аслеплі. Прывёў іх у Самарыю, памаліўся, і яны празерылі. Што рабіць кіраўніку? Ідэя знішчыць ворага. Прарок не пагадзіўся. Прапанаваў накарміць, напаіць і адпусціць. Вынік? І ўжо дружыны гэтых сірыйцаў не прыходзілі больш у зямлю Ізраіля. Прычына з-за адносінаў. Пра гэта наша гутарка і пра гэта пісаў апостал. Распаленыя вуголлі. Гэта сумленне.
якое пачынае гарэць знутры. Як у сучасным перакладзе напісана, гэтым ты прымусіш чалавека гарэць ад сораму. Апыняецца, што хрысціянскае дабро запускае на поўную магутнасць працу сумлення. Мажліва, мае і вашы паводзіны дапамогуць змяніць не толькі сітуацыю, але і жыццё кагосьці. Ісус лепшы прыклад гэтаму. Яго крыж – шэдэўр любові. Ён усё рабіў добра. Яго помста – цярновы вянок. Яго перамога – крыж. Я сярод тых, каго прыцягнула ягоная дабрыня. Такім чынам, як павінны выглядаць учынкі, помста і перамога. Няхай мае біблійныя ўчынкі бачаць людзі. Няхай моя помста будзе аддадзена ў рукі Господа. Няхай моя перамога пачынаецца і заканчваецца добром. Разожги во мне огонь, недостаточно свечи, мою душу оживи, твердо верить научи и наполни мир твоей тишиной, чтобы мне дышать тобой, чтобы только жить тобой. Надеждой, как прежде, освещай мой путь, чтоб с него мне не свернуть. С надеждой, забыв про боль, от начала дай познать твою любовь. Растопи любовью лед и разрушь греха пути, и пускай душа поет, лучше Бога ей не найти, и в молитвах лишь тебя пусть зовет, ведь как ты ее никто не любит и не ждет. Надеждой, как прежде, освещай мой путь, чтоб с него мне не свернуть. С надеждой, забыв про боль, от начала дай познать твою любовь. То слезой, то тишиной, Боже, только будь со мной. Недостаточно свечи, разожги во мне огонь. Освети мой вечный мрак и прости, и по милости грех мой отпусти. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог. Освещай мой путь, чтоб с него мне не свернуть. С надеждой, забыв про боль, от начала дай познать твою любовь. Надеждой, освещай мой путь,
чтоб с него мне не свернуть. С надеждой, забыв про боль, От начала дай познать твою любовь.